Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сябри, а ви вже вирішили, ким хочете стати? Я ніяк не можу визначитися, бо мені многі професії подобаються. І модельєр, і цирульник. Коротей, тие, що зв'язані з пригожостю. Цікаві варіанти. А я б хотів стати дослідчиком космосу. О, з тобою усе зрозуміло, Лесик. А ти вибрала будучу професію, Вероніка? Так, я мару стати урачом-стоматологом. Ой, я стоматологів, щиро кажучи, не вельми люблю. Кася, гэтыя урачы сочаць за тым, каб у нас была прыгожая усмешка. Так што стоматолог – професія таксама звязаная з прыгажосцю. А ви ведаєте, хто у давніну виконував обов'язки стоматологів? Хто? Цирульники. Да ну, не може бути. Цирульники роблять прически. При чим тут зуби? Кася, я таксама пра гэта чытала. Вот девосы. Давайте рассказывайте про цирульников-стоматологов подробязней. У давніну цирульники карысталіся заслужанай павагай. Навыкі, якімі яны валодалі, добры вакамер і цвёрдая рука, дапамагалі ім не толькі рабіць стрыжкі і прычоскі. Дык чым яшчэ займаліся цирульники, акрамя прыгажосці шавялюр? У кожным сярэднявечным еўрапейскім горадзе была лазня. Там прыводзілі ў парадак валасы, а яшчэ рабілі масаж і ставілі банькі. І ўсё гэта было абавязкамі цирульнікаў? Не толькі, яшчэ яны рабілі іншыя працэдуры, якія дапамагалі хворым. Ну і ну, лазня, цирульня, паліклініка атрымліваецца. Так, Кася, да цырульнікаў звярталіся і зубным болем. З самых даўніх часоў, аж до 17-го стагоддзя, менавіта яны лячылі зубы еўрапейцам. Бо стоматолагаў у Еўропе тады яшчэ не было. Як не было і хірургаў. Таму цырульнікі мінулага павінны былі ўмець управляць вывіхі і перавязваць раны. Неверагодна. Але факт. Чакайце, а чым у той час займаліся дактары? Гэтая прафесія дакладна ўжо існавала. Вядома, існавала. Але доктар лячыў унутраныя органы, выпісваў адвары, пілюлі. А цырульнікі лячылі ўсё, што было на паверхні цела. Ох, і складана ім было. А яшчэ цырульнікі займаліся гірудатэрапіяй. Гэта што такое? Лячэнне п'яўкамі. Вось дык прафесія, звязаная з прыгажосцю. Між іншым, раздзяленне цырульнікаў і хірургаў адбылося адносна нядаўна, усяго 300 гадоў таму. Бо прычоскі сталі складаней, я ведаю, тады цэлы збудаванне з валасоў пачалі рабіць. Менавіта так, Вероніка. Хуткае развіццё моды патрабавала ад цырульнікаў павялічваць майстэрства. Яны проста не паспявалі займацца лячэннем. Вось і добра, што гэтыя прафесіі раздзялілі. Усё ж зубы лепш лячыць у паліклініцы, а прычоску рабіць у цырульні. Думаю, сучасныя стоматолагі задаволеныя, ім не трэба займацца валасамі. Ну, вы мяне і здзівілі, сябры. Цырульнікі, зубныя урачы. Будзе што расказаць сяброўкам. А я хочу нагадаць усім яшчэ раз. Каб у стоматолагаў было менш працы, не забывайцеся чысціць зубы 2 разы на дзень па 2 хвіліны. Тады можна будзе звяртацца да стоматолагаў толькі раз у год для праверкі. Сябры, спадзяюся, усе паспелі пачысціць зубкі. Калі не, зрабіце гэта зараз. А тых, хто ўжо паспеў прывесці сябе ў парадак, запрашаем паглядзець ранішні мультфільм. Усё ж шкада, што ў нас няма чароўнай палачкі. Навошта яна табе, Кася? Зляталі б зараз у якую-небудзь казку, пасябравалі з казачным персанажам. Кася, я і без чароўнай палачкі магу зараз пазнаёміць усіх з кімсьці вельмі цікавым. У цябе ёсць знаёмы казачны персанаж, Лесік? Не, гэты персанаж не казачны, а абсалютна рэальны, пры гэтым не менш цікавы. Здорава, Лесік, давай знаёміцца хутчэй. Лесік, дык гэта ж добра знаёмы нам янот.
Памылілася Кася. Гэта янотападобны сабака. А чаму ён так называецца? Гэта адначасова суродзіч сабакі і янота? І янот, і янотападобны сабака прадстаўнікі аднаго атрада, драпежныя, але з розных сямействаў. Янотападобны сабака – сямейства псовых, янот з янотавых. Тады чаму гэта сабака называецца янотападобным? За знешняе падабенства. Ты ж сама гэта заўважыла. Вельмі сімпатычная жывёла з такім багатым футрам. Янотападобныя сабакі не толькі сімпатычныя, але і вельмі цікавыя жывёлы. Уяві, яны драпежнікі, а з задавальненнем ласуюцца і самай разнастайнай расліннай ежай, садавіной, ягадамі, жалудамі, насеннем, арэхамі. Ну, знайшоў чым здзівіць. Мішкі таксама любяць раслінную ежу. А вось і яшчэ адна незвычайная якасць янотападобных сабак. Яны назапашваюць на працягу лета і восені вялікія запасы падскурнага тлушчу. О, хочаш сказаць, Лесік, што ўзімку сабакі ўпадаюць у спячку? У раёнах з працяглай і шматснежнай зімой так і робяць. Сабака-мішка-янот. А спяць яны ў бярлогах, як мішкі? Не, Кася, і гэта яшчэ адна цікавая асаблівасць гэтых жывёл. Сховішчам янотападобным сабакам служаць часцей за ўсё норы. Вось дык ну, сабакі рыюць норы? Сам звярок дрэнны землякоп. Калі выкапае нору, то не глыбокую, з адным выхадам. Часцей за ўсё жывёлы селяцца ў норах барсукоў. Вось дык ну, яны праганяюць гаспадароў? Не, селяцца ў пакінутых норах. Але нярэдкія выпадкі, калі ў барсуковым гарадзішчы адначасова жывуць і барсукі, і янотападобныя сабакі. Як суседзі. А яны не сварацца? Не, таму што займаюць розныя часткі падземнага лабірынта і карыстаюцца рознымі выхадамі. Хітранькія якія. Янотападобныя сабакі сапраўды хітрыя, не паспрачаешся. Трапіўшы ў бязвыхаднае становішча, яны прыкідваюцца мёртвымі, заплюшчваюць вочы, затойваюць дыханне І чакаюць зручнага моманту, каб неўзаметку ўцячы ад ворагаў? Менавіта так. Значыць, знешне падобныя да янотаў любяць ласавацца ягадамі і назапашваюць тлушч, як мішкі. Жывуць у норах, як мышкі, умеюць хітрыць, як ліскі. Вось гэта разнастайныя жывёлы. А я гаварыў, што янотападобныя сабакі не менш цікавыя, чым казачныя персанажы. Дзякуй, Лесік, за дзіўнае знаёмства. Цікава, янотападобнага сабаку можна трымаць дома ў якасці гадаванца? Ой, я і сама хацела пра гэта спытаць. Не, дзяўчынкі, дзікія жывёлы павінны жыць у лесе. А дома лепш трымаць добра знаёмых нам коцікаў і сабачак. Дарэчы, у мяне дома 3 коцікі. Ого, здорово! Можна прыйсці да цябе ў госці, Веранічка? Вядома, можна. Я вялікі аматар каціных. Лесік, я і цябе запрашаю ў госці. Дзякуй, прыйду з задавальненнем. Мне таксама каціныя падабаюцца, але я лепш бы завёў дома разумную птушку. Папугая? Можна і папугая, гэта моя мара. Упэўнена, твая мара калісьці здзейсніцца. А пакуль давай мульцік пра папугая паглядзім. А што, добрая ідэя. Глядзім, сябры. А зараз час развітвацца. Але не сумуйце, наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе карысна. Паспяхова. І абавязкова весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!